Узрост жанчын не принято называть, але гэта менавіта той выпадок, калі у агучаную лічбу ўсё роўна ніхто не верыць. Дырэктару спецыялізаванай дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву нумар 4, майстру спорта СССР па спартыўнай гімнастыцы Вікторыя Вайцяконас 50. За гэты час яна не толькі прайшла шлях ад дзяўчынкі-спартсменкі да чэмпіёнкі-спаборніцтваў самых розных узроўняў, трэнера, метадыста і кіраўніка, але і выхавала дваіх дзяцей. Падчас ушанавання прысутныя кажуць аб такіх якасцях Вікторыі Вайцяконас, як патрабавальнасць, справядлівасць, камунікабельнасць, сціпласць, інтэлігентнасць. І гэта не проста словы, яна сапраўды такая. Одно из учреждений, которое никогда не отказывает в любом начинании, которое управление спорта, с которым выходит, и, наверное, коллектив, который сегодня Виктория Владимировна объединяет, учащиеся, которые сюда приходят, родители. Это все слагаемые одного успеха. Это одна из лучших школ сегодня в городе Гомеле, Гомельской области. Спецыялізаваную дзіцяча-юнацкую школу алімпійскага рэзерву нумар 4 Вікторыя Вайцяконас узначальвае 12 гадоў. За гэты час тут падрыхтаваныя 22 майстры спорту міжнароднага класу і амаль 170 майстроў спорту Рэспублікі Беларусь. Па сутнасці, зараз гэтая ўстанова адна з вядучых у Беларусі па выхаванні гімнастаў, якія здольныя выступаць на спаборніцтвах самага высокага ўзроўню. Сёння тут займаюцца каля 700 навучэнцаў, сярод якіх абавязкова будуць новыя пераможцы чэмпіянатаў Европы, свету и олимпийских гульнев. У нас есть перспективные дети в каждом виде спорта, и в гимнастике спортивной, и в художественной, и в акробатике, и в прыжках на батуте. Ну, просто надеемся, что они выстрелят, вкладываются в это много сил тренерских. Тренеры над этим работают, уделяют внимание много детям. Олег Сентюров, Катерина Жданович, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».